І праз 75 год сляды мінулай вайны ўсё яшчэ сустракаюцца ў нашым жыцці. Рагачоўскі раённы аддзел следчага камітэта праводзіць праверку па факце выяўлення астанкаў салдата чырвонай арміі. Напрыканцы сакавіка мясцовы жыхар знайшоў у лесе недалёка ад аўтадарогі Рагачоў-Бабруйск астанкі касцей і некалькі старых рэчаў. Аб сваёй знаходцы мужчына паведаміў у міліцыю, пасля чаго яна была накіравана на медыка-крыміналістычную экспертызу. Высветлілася, што знойдзеныя астанкі і рэчы маюць дачыненне да вялікай айчыннай вайны. Паводле вынікаў даследавання, фрагменты ваеннага білета належалі радавому Пятру Фешчанку, ураджэнцу Камарынскага района Палескай вобласці. Цяпер гэта тэрыторыя Хойніцкага района. Былі абнаружаны костныя останкі, фрагменты лапаты, алюмініевая ложка, фрагменты ремня, а также каска, в которой находились фрагменты документов. Костные останки были направлены в подразделение Государственного комитета судебных экспертиз для проведения соответствующей экспертизы. И по предварительным выводам экспертов, останки относятся к периоду Великой Отечественной войны. Сейчас проводится работа по установлению родственников погибшего военнослужащего. И по окончании проверки костные останки рядового Красной армии будут переданы для захоронения и увековечивания его памяти.